Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, Сяржук, як заўсёды, прыемны. І як заўсёды, то ўзаемна. Ты же глядзіш наш віцебскі веснік? На Віннасці абавязкова, конечно. І не один раз на дзень. Нядаўна у нас у віцебскім весніку быў сюжэт з пастаў. Там з воінскімі ушанаваннямі перапахавалі астанкі 100 салдат часоў Першай сусветнай вайны. Іх знайшлі летам падчас пошукавых работ, но асабістыя рэчы салдат, якія былі знойдзены, яны зараз выстаўлены ў Пастаўскім краязнаўчым музеі. У 1916 годзе ў Пастаўскім раёне адбылася нарачанская наступальная аперацыя, і ўдзельнікі беларускіх і расійскіх клубаў ваеннай рэканструкцыі узнавілі невялічкі эпізод гэтага бою. А сёлета спаўняецца 100 гадоў з дня завяршэння Першай сусветнай вайны. Вось. А я чаму распачаў пра гэта? Ну, все просто, потому что мы працягваем наши тэлевізійныя курсы па гісторыі Віцебска, і сёння у нас размова пойдзе непасрэдна пра Першую сусветную вайну і якім чынам яна закранула Віцебск. Вось таму мне здаецца, што вельмі часта, і гэта добра, мы размаўляем і кажам пра Другую сусветную вайну, а вось пра першую ведаем не так шмат. Гэта можа памылковае нейкае маё ўражанне. Пра Першую сусветную, я думаю, што не шмат людзей ведае нейкія факты. Але сённяшнія госці ведаюць усё. Сёння мы будзем гэтыя плямы белыя неяк запаўняць. Ну што ж, будзем пачынаць. Будзем пачынаць. Яшчэ раз добрый вечар, і ў нашай студыі, канешне ж, ужо госці. Усім вам вядомы Анатоль Дулаў, загадчык кафедры гісторыі Беларусі Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Петра Міроновича Машэрава, кандыдат гістарычных навук, дацэнт і доўгачаканы госць Віктор Хаданёнак. Гэта прарэктар па выхаваўчай рабоце установы адукацыі Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт, кандыдат гістарычных навук. Так. І вось мы ўжо адразу бачым, што нават тут і манаграфія ёсць Віктора. Я думаю, што звернем увагу. Ну, давайте ўсё ж такі распавядзем мы. У нас сёння гаворка пра Першую сусветную вайну, і каб разумелі нашы гледачы, пачнем з агульных такіх характарыстык. Першая сусветная вайна увогуле, яна лічыцца шмат кім як пралог 20-го стагоддзя. І гэта адзін з такіх рубежных, можна сказаць, момантаў у гісторыі не толькі Еўропы, але і свету. Яна была новай шмат у чым. Выкарыстоўваліся новыя сродкі узбраення. У яе былі ўцягнуты каля 40 краін. Катастрафічныя проста людскія страты, матэрыяльныя страты. Яна закранула ўсіх, кожнага, і хто ваяваў непасрэдна ў войску, і хто знаходзіўся ў тылавой зоне. Вось. Яна была не падобная на папярэднія канфлікты, была працяглай. Вось. І, на жаль, нашы землі і не абмінулі. Для нас гэта адна з такіх трагічных, чорных таксама з'яў. Шмат войн увогуле так не абмінулі нашы тэрыторыі, конечно, на жаль. А як вось тут, скажем, адразу мы перад пачаткам размаўлялі пра тое, як для Беларусі гэта сусветнае, айчыннае, ці вось як імперыялістычнае, як варыянт гучаў такі? Ну вось, як бы варыянтаў многа, вы зараз самі сказалі. Выкажу сваё ўласнае такое стаўленне, што айчыннай вайной, вось Першую сусветную мы назваць не можам. Прыведу такі прыклад. Вось уявіце сабе, калі селянін дзе-небудзь з Сенніншчыны, з Ушатчыны, ён за ўсё сваё жыццё наўрад ці межы свайго павета пакідаў. Глобальнае пытанне, геапалітычнае пытанне яго не закраналі. У войска Расійскай імперіі было пераважна з селян. І агітацыя, якая дзейнічала на іх, калі казалось, што гэта вайна, яна такая агульная, яна мусіць быць айчыннай, агітацыя не заўжды дзейнічала. Чаму? 1/3 гэтых селян, якія былі прызваны ў войск, яны былі непісьменныя. І для іх вось уласны дабрабыт, думка пра родныя мясціны, пра родную хату, пра родную сям'ю стаялі значна вышэй, чымсь інтарэсы імперыі.
потому что мало хто ведаў, што такое Сербія, Аўстра-Венгрыя. Вось. Яны ведалі свой павет, вось, ведалі, што ёсць Петербург і Москва. А з-за чаго паміж сабой пасварыліся, як яны казалі, паны, яны не ведалі. Таму айчыннай гэтая вайна для беларусаў не стала, у адрозненні ад вялікай айчыннай вайны 41-45. Ну, это маё такое асабістае меркаванне. Але ўсё ж такі для Беларусі гэта была, безумоўна, вялікая вайна у сэнсе тых наступстваў, якія яна мела. Просто так сталася, што потым у выніку тых самых рэвалюцыйных падзей сапраўды да вайны быў прылеплены ярлык імперыялістычнай вайны, і яна, скажем, недастаткова даследавалася. Потым была яшчэ вялікая айчынная вайна, таму стерлася першая сусветная з гістарычнай памяці насельніцтва ў значнай ступені. Але падкрэслю, што хаця навуковая распрацоўка вядзецца, для большасці гэта вайна і па сёння застаецца забытай. Я думаю, так, не шмат, Віктор пагодзіцца з гэтым. Не шмат гучыць інфармацыі, фактаў пра гэта так. І я думаю, што калі запытацца ў людзей, то далёка не кожны, там другі, 34 зможа адказаць нешта цямнае, асабліва пра тэрыторыю Віцебска. Даследаванні так. Даследаванні вядуцца, але яны вядуцца вузкім колам вучоных, і як бы у масах шырокай такой інфармацыі няма. Яна заўжды на заднім плане, гэта вайна. Гэта крыўдна, таму што мы мусім все-таки памятаць, гэта адна з такіх фундаментальных была падзей для Беларусі. Калі паглядзець нават па маштабах страт, прыкладна 70% ураджэнцаў беларускіх земляў яны ваявалі і загінулі ў складзе расійскай арміі. 70 тысяч, да. Яшчэ больш катастрафічнай былі наступствы для мірнага насельніцтва. З улікам таго, што не было яшчэ такіх маштабных форм знішчэння, як падчас вялікай айчыннай вайны на нашых землях, але 60 тысяч прыкладна, каля 60 тысяч мірных жыхароў яны таксама загінулі. Калі, скажем, лічыцца, што Бельгія вельмі пацярпела падчас Першай сусветнай вайны, мы павінны ўлічваць, што бельгійцаў загінула на фронтах недзе звыш 58 тысяч, параўнанні 70 тысячамі ураджэнцаў Беларусі. А калі браць параўнанне страты мірных жыхароў, то ў нас каля 60 тысяч, а ў Бельгіі толькі каля 10 тысяч. А гэта звязана з тым, што вось казаў Віктор пра тое, што жыхары, якія не мелі адукацыі, якія былі не вельмі разбіраліся ў тым, што адбываецца, і яны не мелі нават падрыхтоўкі ваеннай, якая была патрэбнай, таму столькі страт было ў тыя часы. Ну вось, хочу сказаць, што гэта сапраўды праблема. Гэта была такая татальная мясарубка. Мабілізацыя праводзілася імкліва, хутка, часу на падрыхтоўку не давалі. І здаралася нават так, што вось взялі, призвалі беларускага селяніна з вёскі, пасадзілі яго ў акоп. Як у нас усталявалась мяжа лінія фронту ў кастрычніку 15-го года, так гэтыя акопы да лютага 18-го года, умоўна кажучы, знаходзіліся. Вось пасадзілі яго ў акоп, ён нават ворага ні разу не ўбачыў, ніводнага стрела не зрабіў, а яго ўжо артылерыйскім снарядам забіла. Всё. І справа нават згодзін і ў падрыхтоўцы, і ўвогуле ў стаўленні да людскіх рэсурсаў, таму што прынцып ратацыі не заўжды выконваўся. Калі чалавек на перадавой, затым яго куды-небудзь далей у тыл, затым у прыфрантавую зону. І ўсё гэта ў комплексе прыводзіла да таго, што на людзей глядзелі як на рэсурс, які вельмі лёгка узнавіць. Іх асабліва ніхто не лічыў, таму такія страты. Да, мы бачым нават мабілізаваных па Віцебскай губерні, адразу кідаюць гэтыя часткі у баявыя дзеянні ва ўсходняй Прусіі, і вельмі вялікія ідуць адразу страты. Ну а што ўвогуле ў Віцебску? Як вось, з чаго там усё пачыналася непасрэдна ў Віцебску? Якія там паводзіны гарадскіх улад, што адбывалася ў Віцебску? Ну, хочу вам привесці такі факт, што як толькі пачалася вайна, на трэці дзень было склікана пазачарговае экстрэнае пасяджэнне гарадской думы.
захаваўся ў нашым дзяржаўным архіве цікавы дакумент, дзе галосныя гэтай думы склалі паперу, якую прасілі перадаць імператару, дзе было сказано, што да вашых ног, вернаподданніцка, мы кладзем нашы бязмежныя пачуцці, адданасць і бязмерную падтрымку падчас вайны з Германіяй. Настрой быў такі напружаны, але да канца яшчэ ніхто не ўсведамляў, што гэта будзе за вайна. Меркавалася, нават калі глядзець дакументы штабныя, што яна будзе 4-6 месяцаў, не больш. І плюс абавязкова на чужой тэрыторыі. На гэта настройвалася насельніцтва. Ніхто не думаў, што яна будзе зацяжной, і шмат у чым нават такія варыянты не разглядаліся. Таму вось у Віцебску, у першыя, нават можна сказаць, не тыдзень, а месяц існаваў такі сцягамахальны энтузіазм. Праводзіліся дэманстрацыі, стыхійныя, а вельмі часта і арганізаваныя, выкарыстоўваўся так званы адміністрацыйны рэсурс, без гэтага таксама было ніяк. І насельніцтва выходзіла на гэтыя дэманстрацыі, таму што меркавала, што ўсё закончыцца вельмі хутка. Плюс яшчэ такі цікавы факт, у нас гарадскі галава Ліцеўскі адмовіўся, каб паказаць усім прыклад, што адмовіўся ад заробка. Кажуць, вось зараз все для фронта, все для перамогі. Адмовіўся ад заробка і кажа, я буду працаваць бясплатна. І як бы паказвае гэтым прыклад усім. І у першы месяц, 2-3 назіраліся добраахвотныя такія ахвяраванні на карысць арміі і фронта. З тым яны спыніліся. Такі ўчынак паўплываў на гэта? Ён быў такі ўчынак эпатажны. І хутчэй за ўсё ён, мне так здаецца, якую-то асабістую ад гэтага чакаў выгаду. Але нельга выключаць з шырага патрыятызму. Нельга выключаць, но гэта факт. Ад заробка адмовіўся. А калі потым гэта ўсё змянілася, калі ўжо разумелі, што гэта не жарты і што і заробак патрэбен, і сцягаў недастаткова, а трэба сапраўды нешта рабіць? Ну, я вам хочу сказаць, што змянілася это вельмі хутка. Па-першае, калі праводзілася мабілізацыя, я думаю, мы на ёй спынімся асобна. Калі людзі разумелі, што іх родных блізкіх забіраюць, яны іх больш ніколі не ўбачаць, калі да іх даходзіла ўсведамленне гэтага працэса. Па-другое, гэта ўсё змянілася, я так лічу, з першым санітарным цягніком, які праходзіў праз Віцебск. Іх у нас было вельмі многа. Калі людзі падыходзілі, з гэтага цягніка чуліся стогны гэтых параненых. Не хапала катастрафічна ні медыцынскага персонала, ні лазаретаў. Гэтыя цягнікі ішлі канвеернай сістэмай, і прыйшло ўсведамленне, што гэта не гульня, што вайна гэта не дэманстрацыя святочная, дзе можна рваць кашулю на грудзях і паказваць, што вельмі хутка мы ворага разаб'ем. Калі першыя санітарныя цягнікі пайшлі, я думаю, такое ўсведамленне трагедыі прыйшло. І самае такое, я мяркую, цяжкае было, што людзі паступова зразумелі, што гэта не на год і не 2, а калі гэта закончыцца, невядома. Вось яно як. Ну, а дэзерціры былі? Былі. Дэзерціры былі. Як у мірны час, як і падчас вайны. Але былі і добраахвотнікі. Можна звярнуць увагу на это, на мабілізацыю і на тое, што фарміраваліся ў тым ліку. Пра мабілізацыю тады, так? Давайце пра мабілізацыю. Вось наша Віцебская губерня ўвогуле была ў перадавіках. Яна планы па мабілізацыі выконвала. Але заўжды як-то крыўдна ад таго, што беларусаў прызвалі найбольш. Асабліва та тэрыторыя, якая меркавалася у выпадку хуткага наступу немцаў адыдзе да іх, з яе вычышчалася цалкам насельніцтва. Баяліся гэтых званых недобранадзейных элементаў, баяліся, што людзі пяройдуць якраз на бок немцаў, таму амаль тотальная такая была мабілізацыя, і беларускае грамадства было масава мабілізаваным. І ў той же самы час мы назіраем, што, напрыклад, Фінляндыя, яна не ўдзельнічала ў мабілізацыі.
і за яе плацілі не людзі, кожны сам за сябе, як, напрыклад, у расійскай імперіі асобнае мусульманскае насельніцтва плаціла грашовы падатак. Замест таго, каб удзельнічаць у вайне, плацілі грашовы падатак і не ўдзельнічалі. Ну, скажем так, можна адкупіцца было. Можна. Вось. У Фінляндыі гэта ўсё рабіў урад. 1 мільён франкаў на год Фінляндыя давала, і у яе жыхары проста не ўдзельнічалі. І вось, глядзіце, таксама які паварот. Айчынная вайна. Вось яна імперія для Фінляндыі. Яна айчыннай была, яны не ўдзельнічалі, адкупались. Ну, Финляндия все-таки свой особливый статус. Я хочу сказать, что мобилизация проводилась с таким істотным перакосам. Калі браць агульную колькасць насельніцтва, па Расійскай імперіі 8% было мобілізавана, па Беларусі 13%. Вось. Па Віцебшчыне 52% працаздольных мужчын. Это больш, чым кожны другі. Прабачце, а працаздольных раней гэта ў якім узросце было? Гэта ж не 18 год. Гэта падчас вайны, хочу сказаць, вось гэты першы сусветны 1843. 1843. Затым, мне здаецца, падчас грамадзянскай паднялі нават да 45, а Вялікую Адчынную вайну можа быць і да 50 мобілізацыйны гэты ўзрост быў. А вось у першую светную 1843. І вось уявіце сабе, больш чым кожнага другога мобілізавалі. Причем мобілізацыя праводзілася вельмі часта такімі аўральнымі сродкамі. Вось выйшаў загад аб правядзенні мобілізацыі. Казалі, зберыцесь каля там пэўнага месца, возьмите з сабой вопраткі і харчу на 2 дні, астатнім мы забяспечым. Бралі гэтых людзей, не ведалі, куды іх весці. Працэс яшчэ не быў наладжаны. Некаторыя іх вадзілі тут у ваколіцах Віцебска і затым распускалі. І такое было. Вось. Дарэчы, не заўсёды мобілізаваныя паводзілі сябе, скажем так, у рамках дзеючага заканадаўства. Так. В сэнсе? Падрабязней, калі ласка. Ну, здзяйсняліся пагромы вінных лавак, здзяйсняліся пагромы памешчыцкіх маёнткаў. Но відавочна таму, што вайна пачалася падчас разгару летніх уборачных работ. Адпаведна, не ўсе сяляне былі задаволены, і, магчыма, это была такая рэакцыя. Я бы марадзёрствам гэта не называў. Гэта была рэакцыя на тое, што прыходзілася чытаць і ўспаміны розныя. Ён кажа, я не магу зразумець, вось мяне зараз забралі. У мяне жонка, дзеці, на каго я іх пакіну? Хто іх будзе карміць? Вось. А калі гэта была прыфрантавая паласа, вось, уявіце сабе карціну. Тактыка выпаленай зямлі. Да, скіфская тактыка так званая прымянялася. Так, трэба было збіраць ураджай, якраз лета. З ураджаем ураджай ліквідоўвалі, вось, скаціну забіралі, а каб гэтую скаціну чым-небудзь карміць, яшчэ маглі саламяную страху зняць. Заставалася жанчына з дзецьмі. Без ураджая, без скаціны і без даха над галавой. Ну, па сутнасці, без сродкаў для існавання і яшчэ без сну, без даху. Так, гэта жах. І таму гэта была шмат у чым, калі ён быў адзін, ён мог як-то пераварыць гэта ў сябе. Калі збіралася ўжо 10-100 тысяч чалавек, і ва ўсіх сітуацыя псіхалагічная была вельмі падобная, гэта была як рэакцыя пратэсту. Стыхійнага, неарганізаванага. Сама вялікае у нас было гомельскае выступленне на гомельскім пункце вось, у 1916 годзе. Но на Віцебшчыне таксама былі. Не такія маштабныя, але былі. Это была не марадзёрства, а вось псіхалагічная такая рэакцыя. А вось такое паняцце, як эвакуацыя, існавала ў тыя часы, таму што падчас другой сусветнай вайны ўсе ведаюць, і нейкія рэчы цэнныя адсюль вывозілі, і фабрыкі, заводы, і людзей таксама падчас першай вайны. Эвакуацыя існавала. Вось. На жаль, яна была яшчэ не пастаўлена, не добра наладжана. Трэба было аформіць велізарную колькасць папер. Не паспявалі гэта зрабіць. Плюс все чыгуначныя шляхі былі перапоўнены. Это адна з катастроф. Чыгунка гэта была нерв дзяржавы, но яна не магла нармальна функцыянаваць, таму што скаплівалася процьма гэтых цягнікоў, вось, з параненымі, з харчам, са зброяй, і не маглі наладзіць добрую эвакуацыю. І плюс, чаму яны яшчэ скапліваліся? Не было складоў. Аказаліся не зусім гатовы да вайны.
І вельмі часта цягнік з рэек сыходзіў, ставілі вось гэтыя вагоны побач з чыгункай, альбо нават на чыгунцы. Вось. Таму што не было куды складзіраваць. Атрымліваліся такія застоі, і цяжка было праводзіць эвакуацыю. Вельмі часта накіроўвалі у тыл гэты вагон, а ён да месца прызначэння не прыходзіў. Такія факты таксама ёсць. Вось. І гэта сведчыць пра тое, што працэс эвакуацыі яшчэ не быў пастаўлены на такія патрэбныя рэйкі. І ў тым ліку праз Віцебск праходзілі эшэлоны з тымі установамі, якія эвакуіраваліся, з некаторымі прадпрыемствамі, прыватнымі фірмамі у тым ліку. Некаторыя з іх спыніліся ў Віцебску, але некаторыя ўжо пад восень 15-го года у сувязі з нямецкім наступленнем яны подали прошение и рушили эвакуацию далей уже в центральную Россию. Ну, а про мобилизацию сказали, а про дезертиру так мы неяк измаўчалі. Ці былі? Я думаю, что былі ж. Былі дезертиры, вельмі часто, до речі, уцекали легко пораненные з санітарных цягнікоў. Вось. Праблема яшчэ ў дезертирстве была якая? Вось уявіце сабе, што калі у Віцебску мобілізавалі чалавека, ён пайшоў служыць. Яго сям'і выдаваўся пэўны паёк, яго так называлі. Але ўсё змянілася у ліпені 16-го года. 3 ліпеня 16-го года выйшаў загад, згодна якім, калі нават чалавек у дэзерцірстве падазраваўся, што ён без бою здаўся ў палон, альбо куды-то там знік пры не да канца высветленых абставінах, па-першае, паведамлялася па месцы жыхарства, і сям'я пазбаўлялася вось гэтага пайка. Што ў ваенны час пазбавіць сям'ю пайка, гэта было амаль раўназначна галоднай смерці. Людзі, канешне, выкручваліся кожны па-свойму, але дэзерціры былі. Былі і ў першую чаргу з-за таго, што не да канца разумелі сутнасць гэтай вайны, не да канца разумелі, што яна канкрэтна дае тым жа самым беларускім землям. Не бачылі толькі кроў, пот, слёзы, холад. Вось. Не рашаліся праблемы. Этих солдат, нават солдата не называли, их называли ніжні чин. Не было тэрміна солдат. Вось это вельмі дрэннае стаўленне з боку нават афіцэрскага корпуса. Канешне, было па-рознаму. Но ніжні чин быў ніжні чин. Ён быў пазбаўлены амаль усіх правоў, вось, недахоп пастаяннае харчавання, плюс інфармацыі праўдзівай не было. Значыць, не было давера да афіцэраў, раз ён не мог канкрэтна растлумачыць сітуацыю. І таму здараліся уцёкі, яны былі Была масавыя. яшчэ адна форма, не толькі дэзерцірства, была форма братання, тое, што цяжка сабе ўявіць нам падчас Вялікай Адчыннай вайны. Но магу эпізод сказаць. Першы прыклад такога братання гэта велікодныя красавіцкія дні 16-го года. Салдаты стомленыя з аднаго боку, з другога боку, таму што трэба разумець, што вайна, вось гэта першасветная, гэта не зусім і нават цалкам не такая была, як другая сусветная. З другога боку сядзелі людзі з нямецкага боку, таксама не абцяжараныя вось гэтай затым нямецкай фашысцкай ідэалогіі. Сядзелі таксама сяляне. З аднаго боку сяляне, з другого боку сяляне. Такія ж самыя, толькі што на іншай мове размаўляюць. Так, хаця дзяржаўная прапаганда і ў адным выпадку, ў другім яна імкнулася сфарміраваць вобраз ворага і даходзіла нават да такіх анекдатычных выпадкаў, калі там медыкаў прыцягвалі ў расійскай імперыі, якія распавядалі ўсур'ёз, што устоі маральнай нямецкай нацыі падарваны, таму што немцы шмат жываюць піва, і адсюль немцы вельмі жорсткія. Вернемся да запытання. Таму з аднаго боку сяляне, з другого боку сяляне. Калі афіцэры паслаблялі кантроль, адбываліся ўзаемастасункі, таму што акопы размяшчаліся дзе-то 50-500 метраў адзін ад другога. І салдаты пачыналі камунікаваць між сабой, менялі хлеб на цыгареты, запускалі сабака бегаў, прывязвалі да сабакі нават цыгареты ў акопы, пачыналі знаёміцца, бачылі, што там якія-небудзь дзікуны сядзяць, а такія ж самыя людзі, і адбываліся вось этой факты братання, што вельмі, канешне, жорстка перасекалася кіраўніцтвам, но такія выпадкі былі.
Вось. Падаецца, ўсё ж магло само атрымацца. Мір сам, вось ён, але ўсё прасекалася. Вайна ўвогуле гэта магла не пачацца. І пра гэта зараз вельмі добра вядома. Вось. Давайте зараз мы перарвемся на афішу, а потым вось з гэтага і працягнем, чаму яна магла не пачацца. Афіша. Музей-усадьба Ильи Репина-Здравнева представляет выставку Людмилы Бранкевич «Мелодия воображения». Автор представит ряд работ в технике лоскутного шитья. Автор не просто работает с тканью, но слышит особую цветную мелодию ситца и шелка и делится ею с гостями экспозиции. Выставка работает с 10:00. Белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль «Дядя Ваня и три сестры». Актер провинциального театра Владимир Сергеевич Белов дает волю чувствам, оказавшись в одиночестве в своей гримерке после спектакля. Размышляя об упущенных возможностях и неустроенной жизни, актер вытаскивает из песка памяти всю свою жизнь – детство, любовь, работу. Его время по капле уходит, а чемодан несбывшихся надежд уже переполнен. Начало спектакля в 19:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет лирическую комедию «Дурочка» по одноименной пьесе «Лопе де Вега». Финея, дочь мадридского гранда Октавио, очень скромна в уме и чувствах, поэтому все называют ее «дурочкой». Зато она имеет большое приданое. Отец находит для нее жениха, но состоятельный юноша вовсе не хочет жить с дурочкой. Начало спектакля в 19:00. Вось такія цудоўныя і цікавыя мерапрыемствы адбываюцца ў нашым горадзе, а мы вяртаемся да першай сусветнай вайны на тэрыторыі Беларусі, у прыватнасці Віцебска. Ну, вось мы спыніліся на тым, што вайны гэтай увогуле магло не быць. Так. Я думаю, як і любой іншай. Зараз праводзіцца вельмі шмат даследаванняў, скрыты новыя крыніцы. Ось. Але мы павінны разумець, што гэта была эпоха кабінетнай дыпламатыі. Все пытанні вырашаліся кілейна. І быў увогуле такі момант, калі Мікалай II і казір Вільгельм II не маглі паміж сабой дамовіцца полюбоўна, так сказаць. І не змаглі знайсці кампраміса, і пачалася вайна. Тут вельмі важна яшчэ такі, мы вельмі часта забываемся пра псіхалагічны фактар. Вось. Ён вельмі моцны быў у гэтым пытанні. Не заўжды ўсё меряецца выключна такімі эканамічнымі перадумовамі, вось, геапалітычнымі, як у нас прынята пісаць, што перадзел свету, барацьба за рэсурсы. Вельмі шмат залежала ад асабістых стасункаў імператараў. 4 імперіі пачало вайну, ні адна з іх да канца не дацягнула. Все 4 разваліліся. Вось, нават імперіі не вытрымалі цяжару. Все 4 разваліліся. У нас, дарэчы, ёсць фотаздымкі, так, прынеслі з гэтых часоў. Мы можам зараз папрасіць рэжысёра іх паказаць і, можа, неяк пракаментаваць. Гэта вось тыя самыя байцы, гэта нашыя? Так, гэта вось на памежнай тэрыторыі. Это Успенскі сабор. Так. Это 17-й год. Вось. А гэта у нас што? Это таксама Віцебск, 17-й год. Гэта вось папярэднія мірныя перамовы з немцамі. А вось бачна, салдаты вітаюць інфармацыю пра набліжэнне міра. А вось, дарэчы, такая добрая фотокартка. Тут бачна, што салдаты дрэнна навучаныя. Пісталет трымае, умоўна кажучы, навёўшы яго на свайго калегу. Вось так і былі ўзброеныя. Так. А ў гэты час яшчэ вось таксама тут казалі, што сухі закон быў у Віцебску. Так, у Віцебску быў сухі закон. Значыць, першыя сухія законы нават не там у 80-е, а вось ужо падчас... Безумоўна, зразумела, што ён да канца не выконваўся. Алкаголь было набыць цяжка, але калі спынялі дзе-небудзь машыну, альбо спынялі дзе-небудзь конных людзей, абавязкова існавала форма, якія перавышалі рух, глядзелі, і там асобая графа была, на падпітку ён ці не. Па Віцебску была ўстаноўлена абмежаванне хуткасці 18 вёрст у гадзіну.
Да зараз 20 км в гадзіну. Ось абмежаванне хуткасці. Што вышэй лічылася, што гэта ўжо пагроза грамадскаму парядку. Вось. Сухі закон абыходзіўся. У нас была у садзе Еўропа, рэстарацыя. Вось. І калі Давайте туды... патлумачым, дзе гэты сад быў. Ён быў каля вакзала, каля вакзала. так, умоўна кажучы. Вось. А там вуліца Кірова як-то. Ну там дзесьці Камсамольская, вось там. Прыкладна там. І калі заходзіў туды чалавек і хацеў алкагольных напояў, ён не казаў, што налейце мне, калі ласка. Ён казаў, мне трэба тэрмінова зрабіць тэлефонны званок. Ну, калі ласка, пройдзе у нас тэлефон в асобным пакойчыку. І вось ён заходзіў, ужываў алкаголь, вяртаўся, затым кажа, мне зноў трэба патэлефанаваць. І вось такім чынам зразумела, што кошты былі вельмі высокія, таму што рабілася нелегальна, но ва ўсіх рэстарацыях это было, плюс людзі нелегальна рабілі самагон. Вось. Сухі закон быў. Гэта была частка мерапрыемстваў надзвычайнага становішча. А якія былі вось гэтыя надзвычайныя меры? Нешта было такое новае для Беларусі увогуле у ахове там грамадскага парадку, напрыклад? Новае магу сказаць, што было. Вось калі спыняўся нават цягнік, які ішоў, калі мясцовы жыхар хацеў даведацца, як там на фронце, зразумела, што гэта нармальная сітуацыя. Даведацца ад удзельніка баявых дзеянняў, што там робіцца на самой справе. За гэта ён альбо мог атрымаць штраф, альбо яго маглі нават пасадзіць у турму на 3 месяца. Таму што ён, быццам бы, нейкую вельмі важную інфармацыю з фронта хоча даведацца. Звычайна ў турму не садзілі па вельмі простай прычыне. Месцаў не хапала. Адзін час нават турмы былі зачынены, таму што пагроза тыфа. Вось. І гэта быў вельмі такі дзейны сродак штрафаваць рублём. Таму всялякую інфармацыю даваць было забаронена. Вось это адна з праблем была. Насельніцтва было як слепыя кацяты, яны не ведалі, што на фронце адбываецца. А вось у гэтых нізкіх чыноў салдат, кажучы сучаснай мовай, адкуль у іх былі гэтыя грошы? Ім плацілі на вайне? Ну, плацілі на вайне... Ну, чым заплаціць штраф? Кантрактнікі. Вось. Ніжнія чыны, яны ў рэстарацыі не хадзілі. Я хочу вам сказаць, што да іх увогуле вельмі шмат ёсць розных меркаванняў, я скажу па Віцебску. Таму што некаторыя кажуць, што ўвогуле стаўленне да ніжніх чыноў было больш-менш. У Віцебску яны не маглі ўнутры трамвая ездзіць. Не маглі, калі заходзіць, у нас было такі кінотэатр Арскіно. Яны ў антрактах не мелі права сидзець. Па вуліцах Смаленскай, Замкавай і трэцюю забыўся, яны не маглі перамяшчацца пешкі. Яны мусілі бегом, каб яны не спынялись каля вітрын і крам. Ім забаранялася карыстацца прыватнымі зубнымі кабінетамі. Існаваў у нас толькі зубны ўрач там пры адным шпіталі, і працягласць часу працы яго была з 9 до 3 гадзін. Вось такія абмежаванні, плюс зварот да яго ніжні чын, перамяшчэнне бегом, у трамваі не зайсці. Разумееце, грошай у іх не было. У рэстарацыях былі афіцэры, якія там і ели, і у картачнай гульні, і званілі, гулялі. Таму такая вось сітуацыя была. Надзвычайныя законы яшчэ ў чым выражаліся. Любы ўладальнік любога прадпрыемства мусіў абавязкова строга запісваць, хто ў яго працуе, год нараджэння, прозвішча, імя, дзе ён пражывае. Калі ён гэта не рабіў, зноў-такі штраф гіганцкі, альбо на 6 месяцаў турму. Но звычайна плацілі штраф. Вось. Плюс тотальны, канешне, кантроль быў за прэсай. Вось. Всялякія дэманстрацыі, стачкі забараняліся. Вось. Каб не было залішніх распускання чутак. Нават неправільна пастаўленае пытанне, вось можна знаходзіць у справах, магло расцэньвацца як праяўленне недаверу да ўрада, альбо да афіцыйнай інфармацыі, што адбываецца на вайне. Таму лішні раз нічога пытаць не трэба было. Не трэба было. А я вось зараз яшчэ гартаючы манаграфію, вось гэта манаграфія нашага госця, бачу, што адной з асноўных праблем была аказанне медыцынскай дапамогі і ўвогуле аховы здароўя.
Што пра гэта можаце распавесці нам такое цікавае? Ну, могу, наприклад, сказаць такую інфармацыю, што вузкіх спецыялістаў амаль не было. Яны ўсе былі на фронте. На Полацк, Віцебск, 2 зубных врача на горад. Ось. Нічого собі. Зачыняліся не тое, што лекарні, зачыняліся фельчарскія, акушэрскія пункты, не хапала медматэрыялаў. Плюс трэба разумець, што Першая сусветная вайна, на ёй увесь час вісела пагроза масавых хвароб. Тыф, халера, дызентэрыя. І вельмі часта людзей не было куды класці. Ствараліся такія на хуткую руку баракі, на 200 ложкаў. Это вельмі часта былі як такія пакоі смерці, таму што пакуль дэзінфекцыю правядуць, это было ўсё даволі трагічна. Прыведу факт па Віцебску. Пагроза воспы. Ад воспы прышчапляўся 1% насельніцтва, не больш. Не з-за таго, што не хацелі, а з-за таго, што не маглі тэхнічна гэта ажыццявіць. Не кожны ўмеў гэтую самую прышчэпку зрабіць, вакцыну правільна даставіць. І 10 тысяч нараджалася дзяцей, да 1 года кожны 5-й не дажываў з-за гэтых масавых інфекцыйных хвароб. Сітуацыя трагічная была. Все якасныя спецыялісты амаль адпраўляліся на перадавую, каб праводзіць там складаныя аперацыі і так далей. А насельніцтва ў тыле было без медыцынскай дапамогі. А пры гэтым Віцебск аказаўся перанаселены, бо праз яго рушылі бежанцы, і многія тут затрымліваліся або надоўга. І гэта адразу ад шах інфекцыі. Конечно. А гэтая сітуацыя, яна змянілася пасля заканчэння вайны ці пазней? Ну, вось, пасля заканчэння вайны, канешне, ўсё прасцей было рабіць. Пагроза вайны была зліквідавана. Але інфекцыі заставаліся. Канешне. Хочу сказаць, што барацьбу з інфекцыямі праводзілі як на дзяржаўным узроўні. Саюз гарадоў, напрыклад, аказаў дапамогу Віцебску. Пабудавалі барак на 200 месцаў, плюс 7 кіпяцільнікаў далі. Чым змаглі. Большую дапамогу, звычайна, аказвалі якраз такі. Вось вельмі важна. Не трэба ўсё чорнымі, белымі фарбамі мерыць. Былі людзі, якія рэальна з сваіх такіх гуманістычных пазіцый хацелі дапамагчы. І асобы пэўныя з высокім сацыяльным і маёмасным статусам ахвяравалі свае ўласныя сродкі на адкрыццё і лазарэтаў, і пунктаў, і на аказанне медыцынскай дапамогі, і самі працавалі, выконвалі тыя аперацыі, якія маглі у дапамогу врачам, таму што не хапала людзей. Это тут назіраецца пэўна такая грамадская салідарнасць, дапамагчы свайму бліжняму. Гэта таксама бачна на прыкладзе Віцебска, таму што дзяржава не заўжды спраўлялася. А ўвогуле можам зараз назваць які прозвішчы жыхароў Віцебска, якія славутыя сталі падчас гэтай вайны? Зараз я не гатоў вам іх назваць. Прозвішчы сустракаюцца, но это калі браць ужо канкрэтна праз прызму кожнага чалавека глядзець, на памяць мне так. А вось вы казалі пра тое, што было шмат бежанцаў і Віцебск быў перанаселены, а дзе ўсе размяшчаліся? Ну вось для больных тыфам будавалі баракі на скорую руку, а так, калі гэта такі перавалачны пункт быў, так, як Анатоль кажа, што тое самае жыллёвае пытанне. Хочу вам сказаць такую, як бы, страшную карціну. Вось, напрыклад, тыя ж самыя бежанцы з Рыгі пішуць ліст, што мы нават не просім вылучыць нам якую-небудзь кватэру. Селілі ў вагонах. Зноў-такі ў вагонах. Вагон, дарэчы, ў Першую светную вайну быў такім універсальным сродкам. Там выпрабоўвалі супрацьгазы. Ён выкарыстоўваўся як склад. Ён выкарыстоўваўся як царква. Ён выкарыстоўваўся як лічэбны пункт. Ён выкарыстоўваўся як месца для сталага пражывання. Нават жыць у вагоне было за шчасце. Вось калі бежанцы пішуць ліст і указваюць, што вось нас завялі ў вагон, тут не тое, што дошкі няма, дайце нам хаця бы мешок, каб мы яго набілі саломай, каб хоць як-небудзь нам было больш зручна. Таму што
я нават кажу, хаця бы дошкі якой няма. З дошкамі была праблема. Весь драўляны плот у Віцебску быў разабраны, каб цепліць памяшканне, вось, холад. Таму бежанцы гэта была сапраўды праблема, ад якой спрабавалі спачатку адмахнуцца, думалі, што як-то пытанне само сабой вырашыцца. І Але заўжды само сабой нічога не вырашаецца. атрымалось, толькі дзе-то ў 16-м годзе пачалася рэгістрацыя, падключыліся ўсе магчымыя установы, вось, і як-то удалося вось гэту процьму людзей, пазбаўленых месца для пражывання, сродкаў для існавання. А прычым былі бежанцы як добраахвотныя, так і бежанцы, які высяляліся. Такі таксама былі. А якія-небудзь змены адбыліся пасля рэвалюцыі? Лютаўская, кастрычніцкая? Змены, безумоўна, былі. Змены былі сур'ёзныя. Но я вось, калі панарамна глядзець на вось гэты ўвесь масіў дакументаў, хочу сказаць, што праблема была ў тым, што рухнула цэлая сістэма. І замяніць асобны яе кавалак альбо два кавалкі і захаваць як бы твар не атрымалася. Сістэму ўрэшце рэшт замяніла новая сістэма. А ўсё гэта было на фоне проста катастрафічных зменаў, калі ўсё перавярнулася з ног на галаву. Тыя ж самыя рэквізіцыі, праблемы вось з памешчыкамі, праблемы з сялянамі, афіцэры, ніжнія чыны, ніжніх чыноў сталі называць салдаты. Вось, з сакавіка 17-го года. Нацярпеўшись за гады вайны, салдаты пачалі сваім афіцэрам помсціць. Вось. Тым больш, што дэмакратызацыя войска, так званая, Дэмакратызацыя пачалася. войска, так. Яны хадзілі са стрэльбамі, ажыццяўлялі стрэльбу ў горадзе, спрабавалі навесці парадак. Это было цяжка зрабіць. Рэвалюцыя — гэта такі віхура, якая ламае чалавечыя лёсы, звыклы лад жыцця. Рэвалюцыя на фоне вайны — гэта была катастрофа. Такі нейкі своечасовы хаос. Так, хаос. Да. Таму сітуацыя была цяжкая. Ну і калі ўжо... Іван. У тым, што датычыцца гандлю ў гэтыя часы, вось столькі прыходзіла бежанцаў, штосьці яны з сабой, можа, прывозілі, штосьці з гэтага заставалася, яны павінны былі гэтым разлічвацца за ежу, за жыллё, я не ведаю. Вось у тым, што датычыцца вось гэтых адносін. Ось, вельмі добра тут, як бы вы прыкмецілі, што... Таму што вайна, гэта ж зразумела, хтосьці ад гэтага пакутае, хтосьці і нажываецца, наадварот. будзем казаць, як ёсць. Колькасць папяровых грошаў вырасла ў 6 разоў. Кошты выраслі таксама неймаверна. І таму баяліся людзі браць грошы, лепш было тавар на тавар мяняцца. І каб купіць абутак, вось, трэба было аддаць больш, чым месячны заробак. І у Віцебску там ёсць у нашым архіве дакументы з паштова-тэлеграфнай справы. Там пішуць, што асобныя служачыя не могуць выйсці на працу. Па той прычыне, што зімой іх няма абутку. Яны не ў стане купіць. Вось. Заробак месячны быў меншы, чым пара абутку каштавала. Вось. Плюс пастаянны недахоп харчавання. З-за таго, што і пасяўныя плошчы зменшыліся. І у першую чаргу трэба было, каб былі салдаты накормленыя. Таму што вось гэта маса 1,5 мільённая на нашай тэрыторыі, якая дыслацыравалась. Калі б яна яшчэ пачала цярпець нястачу, было б зусім дрэнна. І таму вельмі часта мясцовае мірнае насельніцтва на другі план надыходзіла. Галоўнае было армію накарміць. Недахоп прадуктаў харчавання, рост цэн. Вось гэтая проста некантраляваная спекуляцыя. Всё было не вельмі прыемна для шараговага жыхара Віцебска. Так. Ну і у нас часу уже не так шмат засталося. Калі трымаюцца у нас вынікі, я разумею, што нічога добрага з гэтага не выйшла для Беларусі. Якія вынікі для нашай краіны? І ці магло быць інакш, но гэта не ў тым сэнсе, што вайны магло і не быць увогуле, а можа нейкія дзеянні маглі б змяніць яе наступствы. Вось мне гэта больш нават цікавіць. Ну, наконт станоўчасці вынікаў, ўсё ж такі, пэўна, адзін станоўчы вынік як мінімум быў, таму што падчас вайны выкрышталізавалася менавіта ідэя беларускай дзяржаўнасці. І ў выніку рэвалюцыйных падзей гэта ідэя пачала рэалізоўвацца. Была абвешчана спачатку Беларуская Народная Рэспубліка,
а пазней ужо створана і Беларуска-Савецкая рэспубліка. Гэта станоўчае. А адмоўная, я думаю, вось Анатолий Миколаевич уже казаў, на фронте 70 тысяч загінула, у тыле 60 тысяч. 400 тысяч беженцаў, якія ўшлі у тыл, яны не вярнуліся. Вось. Катастрафічная сітуацыя з працоўнымі рукамі. Катастрафічны недахоп вузкіх спецыялістаў, зруйнаваныя гарады і паселішчы. Вось. Вайна, мне здаецца, яна і у 19 стагоддзі, і ў 18, і Першая сусветная, яна для, вось, калі мы разглядаем Віцебск, несла горыч, слёзы, боль, пакуты. Таму, канешне, вынікі былі трагічныя. Пасля гэтага трэба было, каб быў пэўны перыяд часу аднавіцца. Вось. І тут на фоне вайны яшчэ 2 рэвалюцыі. Таму не пазайздросціш жыхарам нашага горада ў гэты перыяд часу. Ну а потым некаторыя з гэтых вынікаў усё ж такі былі ўлічаныя падчас другой вайны. Стараліся ўлічваць. Але сцэнарый вельмі падобны. Это заўжды нечакана, да гэтага падрыхтавацца на... І ўсе чакаюць, што хутка скончыцца, але... Так, таксама чакалі, што гэта ўсё будзе хутка. Дзякуй за тое, што прыйшлі. Поспехаў вам у даследаваннях і дзякуй за гэтыя даследаванні. Я думаю, што незаслужана забыты гэты час. І, магчыма, мы яшчэ вернемся да гэтага, так? Магчыма. Калі-небудзь падчас нашых гістарычных такіх сустрэч. Ну, а сёння, як не банальна, дзякуем за наш мірны час і за тое, што можам атрымаць асалоду ад гастранамічных і кулінарных здольнасцяў, якія прапануе нам кухар цікавага рэстарана. Зараз даведаемся, паглядзім разам з намі. Здравствуйте, я Геннадий Абовян, бренд-шеф ресторана выездного обслуживания «Гранд Фуршет». Сегодня я расскажу, как приготовить удивительно вкусное и изысканное блюдо. И, конечно же, поделюсь своими кулинарными секретами. Ну что, приступим? Сегодня мы готовим судака с пикантном сливочном соусе. Разогреваем сковородку. Используем оливковое масло. Предварительно нам надо с вами судака поперчить, посолить. Я бы хотел обязательно, чтобы вы туда добавили размельченный кориандр. Он придаст особую пикантность вашему блюду. Переворачиваем. Со стороны кожи тоже солим и перчим. Сковородка у нас уже горячая. Начинаем жарить судака. Особенность этого приготовления судака в том, что вам нужно просто обжарить его. А до полной готовности он уже дойдет в сливочном соусе. Судак у нас закрылся. Наливаем сливки. Сливки должны быть 33%. В этом случае они хорошо густеют и будут более нежные. Добавляем еще специи, чтобы у нас и соус был нежный и пикантный. Это кориандр. Также солим и перчим сам соус. Поливаем рыбу постоянно соусом, чтобы он хорошо пропитался. У нас соус чрезмерно загустел, и для того, чтобы его немножко разбавить, добавим сливок. Гарниром к этому блюду может быть все что угодно, от картофеля, риса до просто овощей. Но сегодня я хочу вам в качестве гарнира предложить любимую новую брокколи и цветную капусту. Вы не поверите, рыба практически готова, не прошло и 5 минут. Выключаем и даем буквально 1 минутку рыбке еще раз пропитаться всеми этими ароматами и настояться. И я вам настоятельно рекомендую, не выкладывайте сразу блюдо. Дайте каждому приготовленному вами блюду настояться, впитаться ароматами и стабилизироваться. Ну что, приступим к сервировке. Брокколи и цветную капусту разложим на тарелке. Польем их соусом. А сверху выложим рыбу. Сделаем пару полосок. И разложим красивой
бордовый тюлип по тарелке. Судак под пикантным сливочным соусом готов. Приятного аппетита! Сегодня мы готовили вместе с вами. Но знаете, если у вас намечается праздник, ресторан выездного обслуживания Гранд Фуршет поможет организовать его в любой точке на карте и приятно удивить даже самых изысканных гостей. До встречи! Кожны вечар мы рыхтуем новую страву, а на радыё Віцебск, дзе зараз гульня, і кожны з вас можа паўдзельнічаць і выйграць майстар-клас ад кухара рэстарана Гранд Фуршет. Заўтра апошні шанец, таму што ўжо на наступным тыдні будзе названы пераможца. Нарэшце. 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 І гэта не ты, Сярджук. Шкада. На гэтым усё. Толькі шчасця, здароўя і кахання вам зычым. І для вас зараз спявае узорны вакальны калектыў «Лада». Нясумнага вечара і пакуль. Пакуль.